Привітанне! Ні для кого не сакрэт, што ключ да даўгалецця ў здаровым ладзе жыцця, а здаровы лад жыцця абавязкова ўключае ў сябе здаровае харчаванне. Слова харчаванне ў беларускай мове мае некалькі значэнняў. Перш за ўсё, это, канешне, засваенне прадуктаў ежы. Другое значэнне – это якасць ежы. Ну, а трэці – это, можа быць, запасы прадуктаў. Ну, напрыклад, калі кажуць, харчаванне засталося на 3 дні. Харчаванне паходзіць ад старажытнага слова «харчы», якое мы знаходзім і ва ўкраінскай мове, і ў стараруской. Хутчэй за ўсё, гэта слова было запазычана ці з турэцкай, ці з арабскай мовы, і абазначала яно гаспадарчыя расходы. Слова «харчаванне», напрыклад, у Насовіча ў сярэдзіне 19-го стагоддзя зафіксавана ў значэнні як «дастаўка прадуктаў ежы». І ў сярэдзіне 19-го стагоддзя вельмі многа слоў з такім коранем. І харчавацца, і харчаваць, і розныя іншыя. У сучаснай беларускай мове вельмі ўжывальным з'яўляецца тэрміналагічнае спалучэнне – грамадскае харчаванне. Так мы гаворым пра сетку рэстаранаў, кавярняў, месц, якія прызначаны для таго, каб наведвальнікі маглі пагарчавацца сярод іншых. Піце, дзеці, малако, будзеце здаровыя. Памятайце з дзяцінства гэты выраз. Так нас прывучалі да карыснай ежы. Слова «карыснае» ў сучаснай беларускай мове мае два значэнні. Першае значэнне – гэта той, які прыносіць карысць. Ну, напрыклад, мы кажам «чарніцы» – карысныя ягады. І другое значэнне – гэта слова «карыснае» ўжываецца для абазначэння часткі цэлага, які выкарыстоўваецца па сваім прамым прызначэнні. Ну, напрыклад, калі кажуць «карысная плошча». Гэта слово творана ад назоўніка «карысць», які сустракаецца ў многіх славянскіх мовах. Першапачаткова ён абазначаў нейкія трафеі альбо здабычу. На жаль, прасачыць, як развівалася гэта слова, даволі праблематычна. Ёсць нейкія гіпотэзы, ёсць нейкія версіі, напрыклад, адна з іх, што гэты назоўнік «карысць» утварыўся ад дзеяслова «караць», які таксама ўжываецца ў многіх славянскіх мовах. Але гэта гіпотэза дастаткова мае слабое пацверджанне. Слова «карысць» у беларускай мове ўжываецца са значэннем таго, што прыносіць чалавеку задавальненне ці спрыяе паляпшэнню дабрабыту. Адным словам, тое, што для яго станоўча. А вось у рускай мове «карысць» – гэта асабістая зацікаўленасць у чым-небудзь. Калі вы збіраецеся снедаць, пажадаю смачна есці. Добрага ўсім дня, да сустрэчы!